Акция «Чисты лес» пройдзе ў Беларусі 20 кастрычніка па ініцыятыве Міністэрства лясной гаспадаркі. Галоўная задача – прыцягненне ўвагі насельніцтва да неабходнасці беражлівых адносінаў да галоўнага прыроднага рэсурса краіны. Праблема несанкцыяніраваных звалак будаўнічых і бытавых адходаў па-ранейшаму застаецца актуальнай. У сувязі з гэтым Міністэрства заклікае ўсіх неабыякавых жыхароў нашай краіны аб'яднаць намаганні і ўнесці свой уклад у навядзенне парадку на тэрыторыі ляснога фонду. Для гэтага дастаткова звярнуцца ў лясніцтва і заявіць пра сваё жаданне. Арганізацыі Міністэрства лясной гаспадаркі забяспечаць усіх удзельнікаў мерапрыемства неабходным інвентаром.